Похваленый Иисус Христос. Меня зовут ксёндз Юрий Рашатко. Я душпастер католиков белорусов Краковской архидиоцезии. Мы с 2023 года служим у парафии Святого Стефана у Кракове. Это при вулицы Генрыха Сенкевича, 19. Штотыдзень, кожную неделю адбываецца святая імша на беларускай мове ў 15:30. Пры нашай супольнасці дзейнічае таксама хор. Да гэтага хора мы сардэчна ўсіх запрашаем, усіх жадаючых, хто умее і жадае спяваць альбо граць на музычных інструментах. Сардэчна запрашаем. Таксама у нас адбываюцца рэкалекцыі, адбываецца біблейнае кола і розныя такія выезды духоўнага і агульна такога адукацыйнага фармату. Мы выязджаем у розныя санктуарыі, напрыклад, да кальварыі Зэбжыдоўскай, у іншыя святыя месцы. Так што усіх, хто пражывае ў Кракаве і каля Кракава, мы запрашаем штонядзелю у 15:30 святая імша на беларускай мове. І таксама запрашаем далучацца да нашага хору і увогуле да нашай супольнасці.